Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Трэба трохі ветру, а то, знаеце, вы так, вам прасцей, а я ў пластыку стаю, у вас ў сплошном тут это, цячэ пот, бывае, адсюль датуль. Вот. Паважаныя, я дзякую Богу за сённяшні дзень, за 20-ю нядзелю звычайную. Эта неделя асабліва прыбліжае нас быстро-быстро 31-му. Так трохі хвалюецца чалавек, хацелася б яшчэ паўстолбцаў звярнуць, паўстолбцаў зрабіць там каталіцкае, каб усё это было прыгожа, але, ну, ўсё ў руках Пана Бога. Няхай Божанька будзе на першым месцы ў нас, каб мы ішлі да Бога, і поэтому, дзякуючы Богу, мы молімся сёння за ружу Святой Тэрэсы Дзіцятка Езу, за ружу Маці Божай Шкаплернай, за ружу слугі Божага айца Фабіяна, ружу Маці Божай Люрд. Дзякую вам за вашу малітву, няхай Бог благаслаўляе вас. Это так падтрымлівае, вы сабе нават не прадстаўляеце, і асабліва пробашча моцна падтрымлівае, і парафію трымае нас тым, што мы яшчэ можам так і хвалу аддаваць Пану Богу, і верна служыць Богу, бо Езус перш за ўсё. Просім дароў Духа Святога, моцнага здароўя, поспехаў у вучобе для Мацвея ў дзень яго нараджэння, хай Пан Бог абараняе, а Маці Божая атуляе, падтрымлівае на жыццёвым шляху, і няхай Хрыстос Пан адарыць нябесным валадарствам Софію Варакса, год пасля смерці, Марыю Карніцкую 3 і Ядвігу Бурдукевіч 2 гады пасля смерці. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, Молімся. Божа, Ты падрыхтаваў для тых, хто Цябе любіць, вялікае духоўнае багацце. Напоўні нашы сэрцы гарачай любоўю да Цябе, каб мы ва ўсім і больш за ўсё Цябе любілі і атрымалі абяцаную спадчыну, якая большая за нашы жаданні. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог, праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Прыпавесцяў Саламона. Мудрасць збудавала дом свой і вычасала сем калонаў яго. Забіла тое, што было на зараз. Змяшала віно сваё і стол падрыхтавала. Выслала служанак сваіх і кліца з вяршынь узвышаў горада: «Хто просты, няхай прыйдзе сюды». Неразумнаму яна сказала: «Хадзіце, ешце хлеб мой, піце віно, якое змяшала. Адкіньце глупства і будзеце жыць, хадзіць шляхам розуму». Гэта Слова Божае. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы. Хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа мая. Няхай чуюць гэта пакорныя, і няхай весяляцца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Бойцеся Пана Ягоныя святыя, бо той, хто баіцца Яго, не мае нястачы ні ў чым. Дзікія звяры церпяць нястачу і голад, а тым, хто шукае Пана, не будзе неставаць ніякага добра. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Прыйдзіце, сыны, паслухайце мяне, навучу вас боязі Пана. Хто той чалавек, які ўпадабаў жыццё і любіць доўгія дні, каб бачыць дабро? Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Сцеражы язык свой ад злога і вусны свае ад словаў падступных. Адвярніся ад зла і рабі дабро, шукай спакою і трымайся яго. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесаў. Глядзіце дакладна, браты, як паступаеце, не як разумныя, а як мудрыя. Выкарыстоўвайце час, бо дні ліхія. Не будзьце ж неразважнымі, але пазнавайце, што ёсць воля і Пан. І не упівайцеся віном, ад якога бывае распуста, але напаўняйцеся духам, настаўляючы саміх сябе псальмамі і гімнамі, і спевамі духоўнымі, спяваючы і выслаўляючы Пана ў сэрцах вашых. Дзякуйце заўсёды за ўсё Богу і Айцу ў імя Пана нашага Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я ў ім, кажа Пан. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў народу: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў моя праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я ў ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, і я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі». Гэта сказаў ён у сінагозе, калі вучыў у Кафарнауме. Гэта слова Пана. Сядзьце. Задумаемся, дарагія браты і сёстры, увогуле, хто такі Хрыстос. Яго місія, з якой ён прыйшоў на гэты свет. Хто такі Хрыстос? Давайце па парадку. Хрыстос – Сын Божы, другая асоба Найсвяцейшай Троіцы. Сын Божы, які стаў чалавекам, памёр на крыжы дзеля нашага збаўлення, Слова Божае, якое сталася целам. На пачатку Пан Бог сатварыў чалавека. Сатварыў чалавека, каб жыў чалавек у еднасці з Панам Богам, як і ўвесь свет. Мы чытаем пра гэта. І дзякуючы гэтай еднасці свет існуе, свет жыве, то есть жыццё, дзякуючы еднасці з Богам. Каб далей прадаўжаць гэтыя разважанні, я звярну вашу увагу на маленькі ўрывачак сённяшняе першае чытанне з прыпавесцяў Саламона. «Хадзіце, ешце хлеб мой, піце віно, якое змяшала. Адкіньце глупства і будзеце жыць. Хадзіце шляхам розуму». Хто гэта сказаў? Мудрасць. Мудрасць збудавала дом свой. Мудрасць нам сёння гаворыць: «Адкіньце глупства і будзеце жыць. Хадзіце шляхам розуму». Розуму. Розуму, яшчэ раз гавару, розуму. Калі адкідаюць ад Бога, ад веры адкідаюць розум, гаворыць, што вера гэта пачуцце, это неправда. Это обман. Вера гэта шлях таксама розуму. Да, чувства есть, но розум павінен быць у нашай веры. Мы павінны разумець, што робіць. Так вось, з чаго прыйшоў Хрыстос? Вяртаюся, каб мы зразумелі. Хрыстос прыйшоў, каб вярнуць нам еднасць з Богам. І адзіны шлях, каб вярнуць нам еднасць з Богам, той, па яком ён гаворыць ісці. Другога шляху у нас няма. Чытаем гэты шлях. «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ўваскрашу яго ў апошні дзень». Калі мы разумныя і лічым сябе разумнымі, мы ідзем па гэтым шляху спажывання цела і крыві Хрыста. Мы разумеем, што толькі ў гэтым шляху есть жыццё. Калі не верым у жыццё, ну, тады чаго хадзіць? Раз не верым, так не верым. Ідзем да пекла. То есть мы думаем, што вось, можа, на халяву праскочым ці яшчэ на што праскочым там. А вот, ну, не хадзіў да касцёла, пахрысцілі, главное, ці да церкві пахрысцілі, там прынясом, да батюшка там адспявае, ксёндз тоже адспявае. Это самое, главное, что не молятся, але адспяваюць там, это самое, ну, про молитву забывают. Все отспевают. Но это не то, что я там надсмехаюсь, але это от неграмотности. Просто человек не ўжывае розуму і не чуў звону даже, нічога не чуў, ён не ведае, што робіцца навокал яго, ён не разумее, ён не знае гэтага сакрэта Божага. Хаця сёння пазнаць Езуса Хрыста праблемы няма для чалавека. Если чалавек можа заўсёды адкрыць хоць одну строчку, падумаць пра Езуса Хрыста і дагадацца пра яго. То есть Христос нанова нас яднае з Богом Айцом. І Ён дарога, праўда і жыццё. Конец. І нема іншага шляха да Бога Айца, як не праз Хрыста, праз яго навуку, праз тое, што ён кажа. Яшчэ раз паўтараю, калі хто думае, што ён не будзе прымаць цела і крыві Хрыста, не будзе хадзіць да касцёла, не будзе прымаць найсвяцейшы сакрамент ці да церкві, не думаем, што там усе будуць збаўлены. У пекла пойдуць дзеці, у пекла пойдуць блізкія, родныя, як не будуць хадзіць. Просто пойдуць. Беда будзе, ну, беда для іх. Яны, а мне все не сёння, а мне все равно, куды, ну, все равно, ну, паглядзіш, як не будзе все равно чалавек. Розуму, эмоцыі не ўжывай, все равно гэта эмоцыі. Все равно, як жывеш ты, гэта эмоцыі. Христос не гаворыць, што ты там павінен ісці вот праз усё сваё жыццё, прымаць цела і кроў Хрыста, спавядацца, быць ручки злажыўшы, ауреолы должны висеть над тобою, и ты там, вот, что тады только. Да, помылишься, да, упадешь, да, карабкаешься. Хлеб хочешь есть, жить хочешь, не все равно тебе голодный сидишь. Як ты голодный сидишь, твои дети голодные сидят, не все равно человеку. Не все равно, як голодные сидят, да, як хлеба не едут. Не все лезут, як кажуть, добывают обманом, не обманом, праўдай і неправдай, усяляк добываюць гэты хлеб, каб накормить сябе, накормить детей. И Пан Бог этому не сопротивляется. Мы поглядим Святое Писание для еды. Не все равно человеку. А вот все равно, чи будзе мець жыццё вечнае, чи не будзе быць з Богом, все равно, что Христос пришел, все равно, что есть яднанне Бога. Засыпали, помер, засыпали, все, закончилось. Это самый легкий путь все равно. И кажуць, самый легкий. Это засыпали, это пропал. Не, паважаны, не пропал. А тут не пропал, а тут будзе не все равно. А тут не пропал. А тут человек поглядит, что, оказывается, не все равно. Калі нам все равно с нами самими, то Богу с нами не все равно. Калі мы до себя относимся все равно, то Богу с нами не все равно. Поэтому есть гэты шлях. І мы павінны гэта ясна зразумець. І не думаць, што вось там аяй, аяй, аяй. А хаця каб так не было, хаця ясна трэба часамі сказаць, як просяць вас хороший совет, каб быў самы лепшы совет у жыцці, які можа толькі быць на жыццё шчаслівае на гэтай зямлі, скажыце: хадзі ў касцёл, прымай камунію, спавядайся. Самы шчаслівы совет. Самый счастливый совет. А там остальное придет до тебе, все остальное. Потому что Иисус сказал: коли не принимаешь моего тела и не принимаешь моей крови, не будешь иметь жыцця вечного. Все твое жыццё насмарку, чалавеча. Абсолютно. И гэта мы павінны, ну, я не знаю як, вырубить себе на голове и запомнить гэта назаўсёды, что нам у гэтым выпадку не ўсё адно. У нас есть жыццё, у нас есть Христос, и есть сэнс, и есть, бо Ён нас вядзе туда. Ён бярэ нас за руки і вядзе па жыцці, гаворыць: вось ідзі за мною, так, як я сказаў. Бог мяне пасылае, Бог сам прыходзіць, каб збавіць нас. Ён бярэ нас за руки і вядзе, а чалавеку вот так атрымоўваецца. Часамі мы ж сабіраемся ў дарогу, мы клапоцімся. Мы собираемся штосьці там, мы клапоцімся, мы это турбуемся, каб нам не даставала ўсё. Мы ведаем, што мы павінны туда ісці да вызначанай мэты. Мы павінны дайсці, нам быць павінна ў меры клапот. Поэтому Бог гаворыць, што вы павінны дайсці, у вас будзе комфортна. Паглядзіце, што гаворыць сёння ў другім чытанні пан святы апостол Павел да эфесцаў. Кажа: «Глядзіце дакладна, браты, як паступаеце, не як неразумныя, а як мудрыя. Выкарыстоўвайце час, бо дні ліхія, не будьце ж неразважлівымі, але пазнайце, што ёсць воляй Пана». Пазнайце, заўсёды скіроўвае нашу увагу на розум наш, на тое, каб мы глядзелі, бо гэты свет, паглядзіце, адкідае, гаворыць: наука и жизнь, наука и религия. Какая наука? Розум, религия – гэта тое самае, няма рэлігіі без розума. Все хочуць розум адцягнуць ад рэлігіі, хаця каб толькі рэлігія дзесьці была у нейкіх пачуццях, у нейкіх чувствах, а розума никакого. Бо мы тут на што адкрые чалавек у гэтым свеце? Нічога іншага, як тое, што Бог уже давно стварыў. Нічога іншага не адкрые чалавек. Чалавек думае, што там нешта падкрывае, а залезе туды, куды не надо, ну получыць, ну а што зробіш? Маральныя правы таксама есть, якіх не вольна нарушаць. І Бог даў гэтыя маральныя правы ў 10 Божых прыказанняў. Поэтому я не ведаю, для нас вось, тыя дні, вось тыя апошнія нядзелі, дзе Христос гаворыць пра сваё цело, паўтарае, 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 дзе гаворыць пра сваё тело и кроў Христа, мне кажется, уже павінна влезці настолькі моцна. Мы павінны зразумець, што вось цэнтр Христос і ніхто іншы. Што мы ідзем з Христом, і остальное ўсё нічога не лічыцца, і ўсё тады падцянецца абсалютна. Мы павінны гэта зразумець. Мы павінны ўжыць урэшце ўрэшт розум. Мы павінны не баяцца Езуса Хрыста Эўхарыстычнага, не баяцца паспавядацца лішні раз. Не баяцца. Навошта мы цягаем за сабою гэта всякое зло? Дзеля гэтага ксёндз стаіць, не для таго, каб страшыць людзей каля канфесіянала. Адпусціць заўсёды грахі. Я яшчэ нікому грахі не затрымаў. Ну, хіба што не можна было адпусціць, бо чалавек сам не хацеў, каб адпусцілі грахі. Але так заўсёды стараўся адпусціць грахі, каб чалавек свабодны пашоў без грахоў. Не баяцца, абсалютна спавядацца, адракацца ад зла, прымаць цела Езуса Хрыста. Это важно. Нехай Пан Бог вам благословляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўвесь народ Божы, каб з нядзельнай літургіі ён чэрпаў сілы для збудавання духоўнай святыні Касцёла, Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны ўмелі мудра вырашаць грамадскія праблемы, аддана служылі свайму народу, Цябе просім. Молімся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Прашу Бога Усемагутнага за нашыя ружы, малітоўныя супольнасці ў нашай парафіі, ружы Святой Тэрэзы Дзіцятка Езус, ружу Маці Божай Шкаплернай, слугі Божага Айца Фабіяна, Маці Божай з Люрд, няхай Бог благаслаўляе іх у іх малітвах, іх сем'ям. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых. Просім Пана Бога асабліва за хворых і церпячых, якія хварэюць асабліва на невылечальныя хваробы, за старасці нават сваёй прыходзіцца цярпець ім. Няхай Хрыстос благаславіць ім у цярпенні. Няхай помняць, што ёсць Найсвяцейшы Сакрамант, які таксама нясе з сабой абяцанне. Візіта святара таксама, намашчэнне святара таксама нясе з сабой абяцанне для хворых. Помніце, Хрыстос гаварыў, ужываем розум у гэтым. Напісана ў Святым Пісанні ўсё. Дапускайце святара да хворых, не думайце, што святар будзе ўцякаць, хавацца. Дзеля гэтага святар тут стаіць. Поэтому, дарагія браты і сёстры, не аднімайце збаўлення хворых, бо гэта будзе цяжкі смяротны грэх для кожнага чалавека, як чалавек не прымае Найсвяцейшы Сакрамант. Поэтому я прашу Бога Усемагутнага дар мудрасці для нашых сем'яў, для ўсіх родных, у каго хворыя ёсць, у каго немоглыя, хто дзе знае, дбайце пра іх, дбайце, Цябе просім. Молімся за ўдоў, самотных жанчын, каб у супольнасці Касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку, Цябе просім. Дароў Духа Святога, моцнага здароўя, поспехаў у вучобе для Мацвея ў дзень яго нараджэння. Няхай Пан абараняе, а Маці Божая атуляе і падтрымлівае вас на жыццёвым шляху, Цябе просім. Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва Ўкраіне, Цябе просім. За ўсіх пераследаваных людзей, несправядліва асуджаных, асабліва святароў, няхай Матка Божа дасць ім сілы, моц вытрываць несправядлівасці, Цябе просім. Просім Пана Бога Усемагутнага за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Дзякую вам за вашыя малітвы, за вашыя ахвяры, за тое, што мы стараемся рабіць на хвалу Божую тут, у нашым горадзе. Божанька, благаславі, старайцеся не толькі ахвярамі, але таксама малітвамі, камуніяй ахвяраваць у всех і у сваёй інтэнцыі адпушчэння грахоў, і іншых інтэнцыях Божай радасці, Божай апекі. Дзякуй таксама за ўсім, хто прыходзіць там нас это раскопкі весці, знаете, это вялікая радасць. Прабачце тут, што так не стаялася ў пятніцу, можа, заўтра там павінен быць, абяцаюць, это экскаватар, троху пакапаем, троху горача. Ну, не старайцеся ўжо на жару лезці так, можа, после жары там, дзе хто там на часок хотя бы эти кирпичи пособирать максімальна, каб вось это мы маглі зрабіць, пакуль яшчэ тыя цёплыя дні. Видите, Пан Бог нам так дае сонцайка хорошее, такое доброе, жаркое, каб мы нешта маглі зрабіць, каб закрыць маглі это все. Я са свайго боку пастараюся максімальна ўсё магчымае зрабіць, каб вось захаваць нашу спадчыну, хоць яна разбураная, але захаваць каталіцкую спадчыну у нашым горадзе. Цябе просім. Я малюся Бога таксама і прашу за будучую кансекрацыю касцёла, за нашага арцыбіскупа Юзафа. Няхай Пан Бог благаславіць, дасць яму сілы, моцу Духа Святога. Усім, хто будзе старацца дапамагаць, хто дапамагае ўжо у гэтай справе нам, кансекрацыі мы будзем арганізоўваць пэўныя і валанцёраў, каб былі і таксама пэўныя такія групы, якія па назначэнню, як я кажу, спецыяльныя, ну, каб гэта свята адбылося вельмі добра для нас, бо гэта свята для нас, ну, не толькі гістарычнае, гэта эпахальнае свята для Стоўбцаў. Такога не ведаю, калі было, і не ведаю, калі будзе яшчэ. Это, ну, вяршыня вяршыняў. Няхай Пан Бог нам благаслаўляе. Цябе просім. За памерлых: Соф'я Варакса, Марыя Карніцкая, Ядвіга Бурдукевич, вечны супакой дай ім, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць. Божа, выслухай нашы малітвы, учыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёй ласкаю праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сядайце. Хлеб адзіны, што стае Хрыстовым целам, плён узбожжа, што ў палях узрастала, і віно, што ў гронках у час летні спела, кроўю Божай Сына Бога стала. Як той хлеб, што шмат зярнятка лучыць, так ахвярай нас любоўю злучыць. Як той келіх лучыць кропля многа, так нас, Хрысце, аб'яднай для Бога. О, наш пастыр увесь свой люд збяры ў аўчарні, нас вядзі дарогай за сабою. Свой касцёл, каб не прапалі марна, каб мы сталі ў ім адной сям'ёю. Як той хлеб, што шмат зярнятка лучыць, хай ахвяра нас любоўю злучыць. Як той келіх лучыць кропля многа, так нас, Хрысце, аб'яднай для Бога. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Прымі ласкава, Ойча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, па Тваім слове змяняецца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе у Тваіх справах праз Хрыста Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру, таму ў еднасці з усім Касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, расою, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючы другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якою Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, Казімірам, святым і айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, хай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкаў умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, усімі біскупамі, усім духавенствам, усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбы гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі, Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, Каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Ідзі сюды. Ідзі сюды, быстро бегом. Супакой з табою, супакой з табою, супакой з табою. Ідзі сюды, супакой з табою. Баранку Божы, Святання церкви нашої береш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты. Пана міласэрнасць, Яго шчодрае адкупленне. Каштуйце і глядзіце, які. Ты праз гэты сакрамант даў нам удзел у жыцці Твайго Сына, пакорна Цябе просім. Дапамажы, каб мы верна наследавалі Яго на зямлі, маглі ўдзельнічаць у Яго нябеснай славе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле Міхале, беражы нас. Будзь нам абаронай супраць спакусаў і пастак злога. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Сядзьце, калі ласка, паважаныя. Святога Барталамея 24 жніўня у Налібоках, там хіба о 12 гадзіне есть святая імша. Это что, суббота, да, суббота, калі ласка, хто там налібокскія, помолитесь до святого Бартоломея. Обязательно, вот ваша Матка Божа, королева Налибокской пущи, Налибокская Мадонна. На процентов на 90 с того костела старого, перед яким молились все. Тут у нас это, в Столбцах будет таки центр всех молитв наших, так, со всего района. Будем збирать, да. Поэтому прывітанне ксяндзу Мар'яну я, не, на жаль, не змагу, тут трошачкі этих клопатаў. Будзе за много, як выжыць этот самый. Поэтому, но на гэтым тыдні нас чакае, ну, калі гэтыя майстры должны привезти тыя, што зробяць гэты самы частку алтара нашага, замацуем эту частку алтара, будзе што зроблена, ну, максімальна мы зробім магчымае і немагчымае. Такое, что, ну, а что немагчымае, это уже там Пану Богу в руки отдадим, потом заробіцца так, каб потом не заниматься, только трэба повесить так уже тое, что можно. Постараемся зрабіць тут, замацаваць, каб касцёл наш прыгожы быў і, ну, знаете, так у нас хораша будзе. Вот, мэта такая, которую я был присланы, почти будет. Ну, еще другие трэба построить, ну ладно, уже пачакаем троху. Это у Столбцах, не волнуйтесь, все будет як трэба. Шучу. Этот самый. Но вот 31 числа будет такі порядок, будет святая імша в 14, у 12:00, потом, ну, будет часа два імша доўжыцца, так троху будет идти после імшы. Ну, можно будет тут гарбаткі, что-нибудь. Я бы хотел зрабіць, знаете, такую небольшую. У нас тут пиццаў много розных этих работ, и наших католических пиццев, и так далее, и тому подобное. Я уже провод дам, это ток подключить. Ваша аппаратура, муки куплю. Можно тут нарабіць пиццу, ну, колбасы тоже куплю, хай так это будет этот самый. Вот паробяць пиццу, там прапаную, там уже там, уж не, каб не куплять эту пиццу, там попрошу свайго сябра итальянца, он приедет, тут майстер пицца. Ну так троху чисто такое после імшы, каб вот так, знаете, походить трошачкі кругом костела побыть. Но далей будзе вечарам 8:30, 20:30 вечара приедет такі малітоўны гурт. Я запрашаю на такую молитву, чуванне вечернее, як падзяку Богу за пасвячэнне касцёла, а после где-то в 9:30 у нам тут салют грамнуць, так я договорился, так это самое. Я попросил, каб стрэлілі так добра, это самое, но вот, поэтому приходите, приходите, поглядим и заспеваем тебе, Боже, прославляем. Знаете, ну, такую вещь, ну, не трэба пропустить. Гоните с хаты всех, скажи, что он сказал, салют покажет, да, вот это самое. Вот. Ну, у нас будет, як я уже сказал, кто на будет ходить и на гэтыя самые, дапамагчы на раскопкі гэтыя. Там, ну, вечарам, калі вельмі горача, то вечарам прыходзьце. Можа, я каго запрашу. Я буду прасіць там вот, на дапамогі гэтыя. Але ў суботу трэба зрабіць такі суботнік у падвалах касцёла. Суботнік такі салідны. З 10 часоў як начаць там, выдравіць усё до последнего паука, этот самый, адтуль выгнаць. Вот, з падвалаў касцёла, каб там было, ну, вельмі добра. Я гасцей такіх будем рабіць так, што там мы зробім, ну, для там біскупаў ці хто там запрошаных обед зробім там у падвалах. Касцёла. Поэтому мы самі будзем рабіць абед, не будзем там па рэстаранах шляцца, бо там все равно не накормяць добра. Вот мы самі сабе зробім, найдзем таких пару копеек. Учора у нас в Ацэдзе вообще было и ружанец, чуть не танец был, понимаете, это самый гонар святого Роха. Прекрасно было, знаете. Ну, Ацеда молодец, они там заўсёды так в гэты дзень. Правда, жарковато с процессией было, думаў, усё з мяне 5 килограмм снимется адразу. У пластиках ходить трэба было, вы ж, это, знаете, не жарты. Тут імшу отправить, говорю, мне тече все отсюда, да, везде. Это жарт, жах палахлівы. Вот. Але дзякуй Богу за ўсё, за такіх парафіян. Я казаў, у нас і Стоўбцы тоже такія, не пошутить с ними, так и помолятся, и все, что надо, зробіць іх трэба. Поэтому Божай радасці, Божай апекі, дзякую вам за вашыя дапамогі і за тыя ахвяраванні, якія стараецеся складаць, хоць сколькі хто можа. Я таксама говорю, буду рабіць усё магчымае, каб гэта свята адбылося, потом чуть, можа, отдохнем капельку, так, передохнем які-нибудь тыдзень там ці что-то, каб далей да працы. Вот, поэтому дзякую вам шчыра за ўсё. Вось гэта хацеў бы сказаць. У нас есть новы гэты самы «Аве Мария» журнал, набывайце, калі ласка, это для нас. Дзякую вам за кветкі, садавіну, што для дэкарацыі прыносілі, агародніну для дэкарацыі, няхай Божанька благаслаўляе вам таксама. Вось гэта такія больш-менш такія асноўныя аб'явы. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. З вамі наш Цудатворца, забяспечаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад грэха беражы. Фабіяне, наш Цудатворца, забяспечаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад грэха беражы. Фабіяне, наш Цудатворца, забяспечаны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад грэха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага.